Антон, я б хацела абмеркаваць сваю працу. Я знайшла праект і з наступнага месяца хачу выйсці на яе. Пачну сама аплачваць свае расходы. Якая праца, рыбанька моя? Табе што, маіх грошай не хапае? Я ж за цябе цалкам адказваю, ты мой клопат. Адпачывай і не забівай сабе галаву. Мне прыемна, што ты хочаш дапамагчы, але мне некамфортна, бо я адчуваю, што ты ставішся да мяне як да дзіцяці. Я твая жонка. Я хачу сама прымаць рашэнні і зарабляць свае грошы. Ой, ну пачалося. Я б табе клапачуся, усё на сабе цягну, каб ты ні пра што не турбавалася. Якая табе яшчэ самастойнасць трэба? Дык давай сядзем і паразмаўляем пра гэта. Альбо сходзім да сямейнага псіхолага, калі самі адзін аднаго не чуем. Нам ніхто не патрэбны. Ты проста ад бяздзеля прыдумала сабе праблему, дзе яе няма. Пашлі лепш паядзім. Што ў нас сёння на вячэру?